Пік эпідэміі COVID-19 у Беларусі прагназуецца ў канцы красавіка, пачатку мая. Пра гэта ў парламенце паведаў міністр аховы здароўя Уладзімір Каранік. Перадае Белта. По данных на 9 красавіка у Магілёўскай вобласці пацверджаны 41 выпадак захворвання коронавірусной інфекцыі. Паводле інфармацыі галоўнага ўправлення па ахове здароўя Магілёўскага аблвыканкама, за мінулыя суткі станоўчыя вынікі тэсту выяўлены ў асноўным у кантактаў першага ўзроўню, якія да таго часу ўжо былі ізаляваныя ў бальніцах. З пачатку распаўсюджвання інфекцыі выпадкі захворвання коронавірусам на тэрыторыі Магілёўскай вобласці выяўлены ў Бабруйску, Кіраўску, Крычаве, Магілёве, Асіповічах, Слаўграде і Шклове. Убедительно прошу наше население обеспечивать социальное дистанцирование. Это то, о чем на всех наших сайтах, во всех наших газетах широко информация распространена. В магазинах это расстояние не менее 1,5 метров и возле кассы, и в отношении посетителей этих торговых центров и магазинов. Убедительная просьба не садиться, если вдруг транспорт переполнен, не садиться в него в переполненном, не нагружать маршрутное такси, спеша на работу, потому что это крайне необходимо. Лучше заблаговременно рассчитать свое время, с учетом того, что эти требования социального дистанцирования должны быть выполнены. Поэтому именно этими механизмами всеми мы можем защитить не только себя, но и позаботиться о здоровье людей, которые находятся рядом с нами, минимизируя риски распространения данной инфекции.